Сябры, привітанне ўсім, горад Магілёў, стадыён Спартак і перадапошняя гульня 20-го тура. Прыступцы ў каманды цяпер ужо Івана Мігаля, які выконвае абавязкі галоўнага трэнера, 20 заліковых балаў. У Дняпра справы больш горшыя, яшчэ больш горшыя, да? 8 усяго толькі заліковых пунктаў. Так, ведаеце, асталяваліся на чужой палове. Жоўта-сіняя атака левым флангам. Трэба прабіць удар па варотах. Штанга выратоўвае зараз Дзяніса Садоўскага. Ну і як зараз расчараваны гэты малады чалавек. Контрвыпад тут у магілёўцаў, канешне, не атрымаецца. Ну мы будзем абавязкова чакаць паўтор ўжо ось на трэцяй хвіліне. Таксама яе ўбудоўваецца. Удар па варотах. Было блізка. Але Русенчык все ж такі не трапляе ў створ. Там толькі позіркам Дзяніс Садоўскі мяч суправаджаў. Ну, розыгрыш пайшоў на Клачкова. Клачкова разварочваецца і забівае Юры Клачкоў. 21-я хвіліна. 1-0. Да, канешне ж, магілёўскія заўзятары радасныя. Не так часта іх вось улюбёнцы іх радуюць. Ну, цяпер гэта ўдалося зрабіць. Ну, у прынцыпе, гэта 8-й гол Юры Клачковай. Магілёўскі клуб, трэба казаць. Закід са штрафнога, удар па варотах. Руслан Хадаркевіч наносіць, да. Добра памятаецца, то гэта быў стрэл у вароты Нафтана. Фелісіяна, ну што тут, выхад сам на сам, удар па варотах. І ва Уладзіслава Ігнацева, які надзейна заняў пазіцію у бліжнім вугле, мяч трапляе. Да, расчараваныя заўзятары, балельшчыкі Дняпра, яны, канешне, чакалі гол. Ну, давайце глядзець. Гуляў на апошнім рубяжы Ягор. Генералаў, нічога сабе, Садоўскі! Што ж ты робіш? Не заўважыў Дзяніс Садоўскі Цімура Джыкію, які там, ну, проста, ведаце, як такая хітрая котка аказаўся за спінай галкіпера. Не, вырашыў ён спяшацца бліжэй туды, вось, да, сваіх таварышаў па камандзе. Ну і вось пад фінальны свісток Цімурджыкі на другой кампенсаваў. Гэта недарэчнасць, якая нападкала Ралхана Амертаева. Як было зараз горача каля варот Дзяніса Садоўскага. Яшчэ адзін вуглавы будзе, да. Проста каля лініі штрафной абараняць вось гэты заліковы бал. Русенчык, б'е ён па варотах, мяч ляціць. Ну, ведаце, у некалькіх там просто сантыметрах ад папярэчыны, да, зноў прыкладаўся. Ну, а калі б выправіў сваю памылку і забіў Садоўскі, калі б пайшоў штрафную. З мячом няўдала сустрэўся. Ілля Балтрушэвіч, і ўсё. Сябры, Антон Лашук дае фінальны свісток. 1-1 у, ну, будзем так гаварыць, заключны матч асноўнай праграмы.